Есть два места в Чикаго, где похованы знакомитые белорусы. Одно из них – это Elmwood Cemetery. Там похован чалец Рады Бенеера, Язеп Воронка. Ну, кто ведает. Толькі такая кропля людзей, а трэба, каб ведалі ўсе, каб мы, беларусы, уздымалі свой нацыянальны гонар і ведалі, што ў нас ёсць свая гісторыя, ёсць свае продкі, якія таксама неслі нашу беларускую ідэю ў свет і не здаваліся. Наша прысутнасць тут дапамагае нашаму народу там. Стародаўняй літоўскай пагоні не разбіць, не спыніць, не стрымаць. Жыве Беларусь! Вечно! Беларусы за мяжой маюць розны досвед жыцця. І гэта асноўнае адрозненне. Я думаю, што беларусы за мяжой навучацца свабодзе. Я не говорю, што у нас няма свабодных людзей у Беларусі, но яны паўсюды павінны аглядвацца. Ці яны сказалі там ці тут, ці яны носяць гэтую стужку там, ці хаваць, не хаваць, як сабе паводзіць у гэтых умовах, таму што ўмовы мяняюцца, яны заўсёды становяцца ўсё больш жорсткімі. Тут няма жорсткіх умоў, тут мы так адкрываемся. Я прыехала ў Чикаго ў 1999 годзе. Я не магу сказаць, што тут нічога не было. Беларусы тут былі, прысутнасць была моцная. Праблема нашых суполак тым, што мы не перадаем гэтую арганізацыю з пакалення ў пакаленне, як гэта робяць украінцы ці палякі. Таму што арганізацыі украінцаў-палякаў існуюць тут уже па 100 год. У нас яны ёсць, потым яны разваливаюцца, потым яны пачынаюцца ізноў. Ну вось прыкладна мы былі ў такой сітуацыі. З 2009 года, я думаю, што тут нічога не было. Беларускае жыццё замерла. Потым у 2010 годзе якраз былі выбары, якраз было паўстанне, якраз быў разгон. Я сказала сабе, не, так больш не можна. Гэта якраз зноў мяне падштурхнула. Я хацела займацца беларускай справай. Мы пра гэта гаварылі, але надзеянне мяне падштурхнуў менавіта снежань 2010 году. Я нашла некаторых людзей, з якімі мы малі аднолькавыя погляды, і мы пачалі гэтым займацца. Мы заўсёды робім дзень волі, таму што гэта свята якое, на якім грунтуецца наша беларуская воля ісці наперад. Сама назва гаворыць, што гэта дзень волі беларускага народа, што мы калі-небудзь скінем уладу другіх людзей над намі, што мы будзем направа. І мы будзем незалежнымі. Гэта чалавек, які мы ўсе зразумелі, зрабіў шмат для Беларусі, для ўсёй нацыі. Гэта той, хто змагаўся цалкам за Беларусь, і Беларусь перадусім яго была, ён паказваў гэта і словамі, дзеяннямі, і памёр з гэтай думкі. А што жыве, што застаецца, гэта ідэя. І гэта беларуская ідэя, якую мы, не глядзячы на дзеянні, павінны разумець, што гэта нематэрыяльнае, гэта вельмі каштоўная рэч, якую трэба і самім выхоўваць у сабе і перадаваць усім, каму можам, асабліва сваім дзецям. Да, было цяжка, таму што не ўсе верылі беларускую ідэю, як, напрыклад, і зараз не ўсе вераць, і хаваюць у сабе вельмі моцна, ці настолькі заціснулі гэта ў сабе, што жывуць я чалавек, я там жыў, да, я люблю Беларусь, але як ніхто. Нават не рускамоўны, не украінец, не паляк, самі па сабе, такі хутаряне. Але быў такі касцяк. Я ніколі не магу сказаць, што я пачынала гэта адна. Былі вельмі актыўныя людзі, яны некаторыя зараз працуюць, некаторыя не працуюць. І мы пачалі спачатку проста будаваць суполку на самае важнае свята беларускія. З 2011 года мы адзначалі каляды, дзень волі, купалі і дзяды кожны год. З пачаткам 2020 года наша дзейнасць пашырылася. Мы ўжо і
больш палітычнай дзейнасцю сталі займацца, і акцыі, і петыцыі, канешне, сустрэчы, і сустрэчы, проста сустрэчы, размовы, чаму так, як так, што рабіць далей. Новыя праекты падымаюцца тут, у Чикаго. Зараз актывісты ўсіх штатаў супрацоўнічаюць разам, і гэта вельмі прыемна. Мы тут у Чикаго якраз вучымся працаваць з украінскай суполкай і з польскай суполкай, пазнаёміліся з літоўскай суполкай. Нават на пачатку 2020 года, калі мы пачалі думаць пра выбары, нават перад жніўнем 9-го, я разумела, што гэта вельмі доўгі шлях. Да, я верила, што, можа быць, да ўлады прыйдуць новыя людзі, но трэба зразумець, што у нас да гэтага было вынішчана ўсё палітычнае поле. Наша грамадства яшчэ хворая на такую бездапаможнасць, бездзейнасць, таму ім вельмі лёгка скарыстацца. Будаванне грамадства займае шмат дэмакратыі, шмат гадоў. Людзі нашы будуюць такі маленькі свет, які мы себя адчуваем утульна. А каб будаваць што-то новае, мы павінны перакрочыць это, перашагнуць праз гэтыя маленькія межы і збудаваць гэтыя сувязі. Гэта той сувязі, які ў нашай грамадстве яшчэ будуецца, іх яшчэ няма моцных. Кожны чалавек мусіць разумець, што ён грамадзянін. Это то, што нашы людзі яшчэ дакладна не разумеюць, это займае час зразумець, што ў нас у кожнага чалавека ёсць правы, што твой начальнік гэта не твой уладар, і што мы не рабы. Спасибо, я сказал все, можете кричать, уходи. Верните наши голоса! Я была на выборах, я ездила в Вашингтон, Д.С., я не голосовала за Александра Лукашенко. Я голосовала за Светлану Тихановскую, яна мой президент. Я ее бачила в Вашингтон, Д.С., я 2 секунды з ёй размаўляла. Я зрабіла свае ўраджанне не на той сустрэчы, я раблю ўраджанне па працы каманды Тихановскай. Я лічу, што яны вельмі добра працуюць. Яна зрабіла шмат у тым, што яна пераступіла праз усе страхі, якія маглі бы быць у жанчыны, якая займалася сваёй сям'ёй. І чалавек прайшоў праз сумненні, чалавек прайшоў праз страхі, прайшоў наперад. Я лічу, што гэта такі подзвіг, гэта нелёгка зрабіць. Чалавек, які быў вельмі прыватны, ён зараз павінен размаўляць паўсюль, прадставіць сваю краіну, яна робіць гэта добра. Канешне, ёй памагае яе каманда, без каманды гэта немагчыма зрабіць. Мы не мусім забываць то, што рабілі перад гэтым. Усе рабілі памылкі, каманда Тихановскай таксама робіць памылкі. Но яны не могуць рабіць усё. Таму што у іх няма тых рэсурсаў, яны накіроўваюцца, яны ідуць у адным накірунку. Мы, беларусы ўсяго света, павінны браць гэтыя кавалачкі працы, не чакаць, калі нам скажуць Тихановская, таму што мы не робім з яе другога Лукашенко. Вось яна нам не сказала, гэта не працуе. Мы хочам гарызантальных сувязяў, далекалядных сувязей, мы павінны брацца працаваць, таму што мы павінны становіцца самі ў сабе лідарамі. Зараз мы на тэрыторыі Бенедиктин University. Гэта прыватны універсітэт, па-мойму, это каталіцкі універсітэт. Пачынаўся ён даўно-даўно як школа, это была хай-скул, якую заснавалі манахі кляштара святога Пракопія. Гэты кляштар быў заснаваны чэшскімі монахамі, але цікава, што яны вельмі злучаны з гісторыяй беларускага народу. У гэтым кляштары, які будзе праз дарогу ад універсітэта, нават зараз ёсць праваслаўная капліца. І ў гэтым кляштары быў Ян Хрызастоф Тарасевіч, і потым ён сюды прывёз племянніка свайго, Уладзіміра Тарасевіча, і які-то час Уладзімір Тарасевіч быў біскупам Сусветнай уніяцкай царквы. Яны абодва пахаваны тут, вот на могілках, гэтыя могілкі на тэрыторыі універсітэту. І мы тут можам пабачыць шмат славянскіх імёнаў, чэшскіх, польскіх і беларускіх таксама. І зараз мы потым паглядзім. Вот Крызастом, рэверэнд Крызастом. Ён нарадзіўся, бачыце, у 1892 годзе і памёр у 78-м. Трэба прагуляцца яшчэ, пагуляць. Я не памятаю, дзе Уладзімір Тарасевіч. Напэўна, дзесьці там.
Таму што ён памёр у 80-х ці ў 90-х, у 90-х, напэўна. А вось, таму што он был реверанд, паглядзіце, это абавязковыя, вот кветкі тут ёсць. Titular Bishop of Mariam Apostolic Visitator for Belarusian faithful, living outside of Belarus, professed June 44, ordained May 2649. І ён быў біскупам, пачынаючы з 1983 году, але ён вельмі быў адданы беларускай справе. Яны нават пісалі, што уніяцтва – это та рэлігія, якая можа сабраць беларусаў разам. Таму што это ўжо па словах яго пляменніцы. І я калі-небудзь сустрэну з яе яшчэ раз, таму што яны лічылі, што рэлігія нас падзяляе на каталікоў і на праваслаўных, а это то, што нас можа аб'яднаць. Можа, нават это будзе па-за рэлігіі, але яны ў гэта верылі, напэўна, пра гэта пісалі. Я бы хацела знайсці іх працу. А гэта пакой майго сына. І вот паглядзіце, калі ласка, мой сын, нарадзіўшыся у Злучаных Штатах, зараз яму 20 гадоў, і гэта то, што ён маецца на сцяне. То есть ён ганарыцца тым, што ён беларус. Шлях да Амерыцы быў доўгі і непросты. І я не магу сказаць, што мы прыехалі сюды наўмысна. Не было мэты пераехаць у Штаты. І ў 91 годзе я пазнаёмілася з сваім мужам на хімічнай канферэнцыі ў Рызе. Гэты працэс прайшоў вельмі хутка. І праз некаторы час я апынулася ў Казані. Я выйшла замуж у 91 годзе і якраз ехала з Менска ў Казань, калі ГКЧП ў Маскве рабіла пераварот. Вось, некалькі гадоў мы пажылі у Казані, але гэта самы развал Савецкага Саюза, быў вельмі цяжкі час. Я кінула сваю хімію. Перад гэтым я працавала в інстытуце біарганічнай хіміі і нават думала рабіць дысертацыю. І мой муж, як шмат якія навукоўцы, ён таксама хімік, стаў шукаць працу на захадзе. І мы праз некаторы час апынуліся ва Францыі. Потым мы вярнуліся зноў у Казань, потым нарадзілася моя дачка, дачку я нарадзіла ў Менску. Я вельмі шмат вандравала. У меня з 91 до 99 году я пераехала з хаты на хату 11 разоў. Тут у меня есть невялічкі агародзік. Маліна, агрэст, парэчка, трохі таматаў заўсёды садзім, агуркоў. Вельмі прыемна себя адчуваць як дома. Што-то надае такое заўсёды прыемнае, калі можна падняцца зранку і пасці адразу ў агарод, трохі маліну паесці. Нарадзілася ў краіне, калі руская мова панавала. І ў школу я пайшла, была беларуская мова толькі 2 разы на тыдзень, як замежная мова, на жаль. Але моя мама мяне заўсёды вучыла, што беларуская мова, она вельмі прыгожая. У 40 гадоў я сабе сказала, што калі я навучылася гаварыць па-ангельску, калі я навучылася гаварыць па-французску, то я магу гаварыць па-беларуску. І ціху-паціху я стала размаўляць дома у сям'і са сваім рускім мужам па-беларуску. Які-то дзень мы павінны зрабіць беларускую мову адзінай афіцыйнай мовай. Гэта працэс, ён не мусіць быць жорсткім працэсам, ён павінен быць мяккім працэсам, таму што мы не можам людзей прымусіць. Прымус ніколі не працуе. У нас у нашай краіне заўсёды зашмат прымусу. Я заўсёды думала таксама над гэтым пытаннем, навошта мне гэта трэба. Напэўна, гэта такая ўнутраная патрэба рэалізаваць сябе. Таму я заўсёды гаварыла, я раблю гэта не... То есть я раблю гэта для людзей, для ўсіх, для нас, але я больш раблю гэта для сябе. Напэўна, даказаць, што тое, што я ёсць, гэта не пустое месца. І мы, беларусы, мусім маць наша месца пад сонцам, мы мусім маць наша беларускае шчасце. І, напэўна, тыя пагарды, якія я адчула ў дзяцінстве, калі мяне саромілі за то, што я беларусі, мяне саромілі за то, што я габрэй, у мяне 1/4 габрэйскай крыві, я памятала іх. Я думала, не, я не хочу быць прыніжаным чалавекам. Я тое, хто я ёсць, і я, напэўна, мушу даказаць свету, што то, што я ёсць, гэта не дрэнна, гэта добра.